Іх вядуць па жытняй сцяжынцы. Чатырох ад канвоя з дому 14 старэйшай дзяўчынцы, 3 гады хлапчуку малому. Разам з імі у падвал халодны гоняць цётку, сястру Міная. А Мінай гэта бацька іх родны, бацька родны, мсціўца народны. Піша вораг аб іх у газетах, аб чырвонай брыгадзе ягонай. Па ўсіх былых сельсаветах клеюць новы загад суровы. Са слупоў, са сцен, аканіцаў паграджаюць Мінаю загадам. Ён павінен скарыцца, з'явіцца, здацца ў рукі бажэйскім уладам. І вісіць той загад друкаваны на Мінаевай хаце і клець. А не з'явіцца, расстраляны будуць заўтра заложнікі. Дзеці у чаканні смяротнага часу у падвале дзеці Мінае, з імі цётка іх родная разам. Мы таксама расстрэл паграджаем. А чаму нас вартуюць салдаты? Знаць маленькаму хлопчыку трэба. А чаму не пускаюць за кратаў, за якімі і сонца, і неба? А ці скора нас вызваліць, татка? Скора, цётка гаворыць малому. Татка прыйдзе і ўсім нам, дзіцятка, волю дасць, і мы пойдзем дадому. А чаму не прыходзіць ён? Сын, цяжка ўсё растлумачыць. Спі, засні, суцяшае жанчына. У чаканні смяротнага часу цётка дзецям, уклаўшы малога, кажа праўду пра лёс іх суровы. Не павінен ведаць нічога, толькі меншы, сын 3гадовы. Вы нічога яму не кажыце, навучае дзяцей Міная. Сын у сне гаворыць аб жыце, па якому пойдзе дадому. У астрожнай, трывожнай цішы сняцца краты меншаму сыну. Туды мокрыя сцены і мышы. Татка, татка, забыў нас, пакінуў. Спі, засні, суцяшае кабета. Спі, сынок, не твая гэта справа. Спі, наш татка не прыйдзе. На гэта ён не мае бацькоўскага права. Ноч праходзіць, сонца ўзыходзіць. Заспявалі жаўранкі ў полі. Іх выводзяць салдаты за краты. Хлопчык рад і сонцу, і волі. Іх салдат да сцяны прыстаўляе, цэліць кату льняныя галовы. Пачынае сына Міная. Стрэл! Упаў хлапчук 3гадовы. Хаты зноў пісталет узнімае. На сцяне заложнікаў цень. Вось і ўсё. Перад бацькам Мінаем станьце ўсе бацькі на калені!